Прывітанне, даражэнькія. Крэпасць Модлін пад Варшавай адна з найбуйнейшых і найбольш захаваных еўрапейскіх фартэцый 19 стагоддзя. Яе гісторыя пачалася на месцы зліцця рэк Вісла і Нараў яшчэ ў часы Напалеона. Менавіта пэўгу загаду ў 1806 годзе пачалося будаўніцтва магутнага абарончага комплексу, які павінен быў стаць ключавым стратэгічным пунктам у рэгіёне. Пасля падзення Напалеона крэпасць перайшла пад кантроль расійскай імперыі, якая істотна пашырыла і ўмацавала яе. На працягу 19 стагоддзя Модлін ператвараецца ў сапраўдны ваенны горад, абкружаны сістэмай фортаў, брам і падземных ходаў. У Першую сусветную, польска-савецкую і Другую сусветную войны крэпасць апынаецца ў эпіцэнтры баявых дзеянняў. Сёння крэпасць Модлін – гэта не толькі помнік гісторыі, але і жывы музей пад адкрытым небам. На яе тэрыторыі размяшчаюцца пастаянныя выставы, экспазіцыі ваеннай тэхнікі, рэканструкцыі інтэр'ераў казармаў і камандных пунктаў. Наведвальнікі могуць прайсціся па кіламетрах галерэі, убачыць адноўленыя элементы абарончых збудаванняў і найдаўжэйшы ў Еўропе будынак казармаў. Ідзе паступовае аднаўленне крэпасці, расчышчаюцца падземныя хады, рэстаўрыруюцца брамы, аднаўляюцца сцены. Акрамя таго, тут працуе рэканструкцыйны гарнізон, які ўдзельнічае ў гістарычных пастаноўках і паказах, дапамагаючы аднавіць атмасферу розных эпох існавання фартэцыі. Модлін сёння – гэта спалучэнне гісторыі, культуры і жывой памяці, месца, дзе можна дакрануцца да мінулага і ўбачыць, як адраджаецца адзін з найважнейшых ваенных аб'ектаў Еўропы. Дарэчы, прыехаць сюды вельмі лёгка. Ад Варшавы сюды можна даехаць на цягніку і аўтобусе. Не забывайце таксама ставіць лайк і падпісвацца на мой канал. Да сустрэчы!